Пасля звальнення Владзіміра Журавля напрыканцы 17 году брэсцкае «Дынама» узначаліў чэшскі трэнер Радаслаў Латал. Ён выйграў суперкубак і вывеў клуб у фінал Кубка Беларусі, але марудзіў у чэмпіянаце. Берасцейцы займалі толькі 11е месца. Тым не менш, каманда гуляла ў актыўны футбол з вялікай колькасцю створаных момантаў. Чэх быў суровым трэнерам, але і не падводзіў гульцоў. У выніку Латал быў звольнены 10 траўня праз спрэчкі з кіраўніцтвам адносна фармавання склада і вынікі клуба ў чэмпіянаце. Дарэчы, пасля Чэх узначаліў славацкі «Спартак» з Трнавы, з якім выйшаў у групавы этап Лігі Еўропы. Яго асістэнт, таксама чэх Марцел Лічка, застаўся ў клубе. Клуб 15 раз часова узначаліў ужо стаўшы легендарным для ўсяго Брэста Сяргей Кавальчук. Змена трэнера дапамагла камандзе, і ў фінале Кубка берасцейцы былі мацней за барысаўскі «Батэ» 3-2. Дарэчы, на гэтую перамогу іх натхняў у тым ліку і Дыега Марадона, запісаўшы адмысловае відэа, бо ўжо тады з'явіліся звесткі, што аргентынец стане ганаровым кіраўніком клуба. Трэці Кубак Беларусі адправіўся ў горад над Бугам, аднак у чэмпіянаце вынікі былі пасярэднімі, 2 перамогі і 4 нічыіх. 25 чэрвеня клуб абвесціў, што старшым трэнерам стаў 30-гадовы Шпілеўскі, сын агента Мікалая Шпілеўска, што працаваў з некаторымі гульцамі берасцейцаў і ген-менеджерам Валдасам Іванаўскасам. Шпілеўскі дагэтуль не працаваў з дарослымі камандамі, трэнаваў выключна юнакоў у акадэміях нямецкіх Штутгарта і Лейпцыга. Беларус атрымаў кантракт на 2,5 гады і дэ-факта ставаў галоўным трэнерам, але дэ-юрэ ніколі ім не быў праз адсутнасць ліцэнзіі ПРО. На паперах галоўным заставаўся Кавальчук. 29 траўня здарылася дэбютная гульня «Дынама» з новым трэнерам, які перабудаваў каманду на схему ў 3 абаронцы 3-4-3 і Брэст знішчыў Гомель 6-0. Пасля адолелі ў заходнім дэрбі і Нёман 1-0. Усё выглядала звонку добра. Новы трэнер эмацыйна падтрымліваў гульцоў з Броўкі, абдымаўся з Мілеўскім, казаў, што яго слухаюцца, бо кеміць у футболе. Шпілеўскі выглядаў трэнерам-матыватарам, з еўрапейскім падыходам і стаўленнем. Казаў шмат прыгожых фраз. Даже если мы выиграем, я требую, чтобы все равно команда вся атаковала вперед, потому что обороняться это не наш стиль, то есть не наши принципы новые. Хоць тыя, здаецца, не заўсёды ўспрымалі ўсур'ёз футбалісты і наваколле. Не сядзела ў будзе, чакаючы, што будзе, «Дынама» і на трансферным кірмашы. Падпісалі камерунца Габі Кікі з Дняпра, украінцаў Алексея Хабленка з адэскага Чарнаморца і Александра Найока з менскага «Дынама». Трансфер француза Жонатана Клоса не здарыўся, бо кіраўніцтва сказала, што ён занадта слабы. Зрэшты, Клос пасля выйграў другую Бундеслігу, назабіваў за Ланс, перайшоў у Марсель за 7,5 мільёнаў еўра і паехаў з зборнай Францыі на чэмпіянат Еўропы, а проста цяпер гуляе за Ніццу, куды перайшоў за 5 мільёнаў еўра. Перад наступным матчам каманду пакінуў абаронца Андрэй Лебедзеў, што пазней не адмаўляў свой канфлікт з галоўным трэнерам, але называў яго бздурай сваёй маладосці. Аднак наступная гульня ў чэмпіянаце прымусіла хутка забыць усё, бо ў Брэст прыехаў Дыега Арманда Марадона, чэмпіён Італіі, свету, гулец 20 стагоддзя разам з Пеле. Завітаў у Брэст, бо стаў старшынёй праўлення клуба. Вядома, гэта ўсё было хутчэй дзеля маркетынгу, але каго тады гэта цікавіла? Аргентынец прыляцеў у Беларусь, ля самалёту яго сустракалі з караваем, а няго ж Дыега распавёў, што рады быць у Берасці і прагне, каб усё было адкрыта. На прэс-канферэнцыі Марадона адзначаў сур'ёзнасць праекту брэсцкага клубу, і тое выглядала чароўна. Планавалася будаўніцтва новага стадыёну, акадэміі імя зорнага аргентынца. З клубам звязвалі трансфер мексіканца Ласана, што ацэньваўся ў 40 мільёнаў еўра. Зрэшты, тое выявілася байкай, бо яго раіў прыдбаць сам Дыега. Марадонаманія пачалася перад гульнёй. Аргентынец перасоўваўся па Берасці на ўсюдыходзе, а калі той уехаў на стадыён, то Марадона вітаў заўзятараў з люку машыны. Зрэшты, аргентынец выйшаў з браніраванага аўто і пайшоў блукаць уздоўж трыбун, плёскаць заўзятарам, паціскаць ім рукі, з некім нават фатаграфаваўся. Прывітаў суддзяў, гульцоў і трэнераў абедзвюх каманд, абдымаўся з Мілеўскім,
Здавалася, гэта нейкая байка з шляхціца завальні, і Брэст трапіў у фантастычнае апавяданне. Зрэшты, на полі каманда не падтрымала агульнае свята і нечакана саступіла салігорскаму шахцёру, хоць да перапынку перамагала. Аргентынец глядзеў гульню з віп-ложы і эмацыйна рэагаваў на падзеі. На наступны дзень Дыега завітаў у распранальню, спазніўшыся на 6 гадзін, цягам якіх яго ўсе там чакалі. Усе тым не менш выглядалі шчасліва. Марадона пакінуў Беларусь і, скажу, забягаючы наперад, больш сюды не вяртаўся. Аднак ужо праз 2 дні Бух развярнуў сваю плыню ў іншы бок. Дынамо развіталася з Артёмам Мілеўскім і капітанам Гаўрыловічам. На трансфер быў выстаўлены Павал Савіцкі. Мілеўскі за 14 матчаў забіў тройчы і 7 разоў асіставаў. Лепшыя паказнікі былі толькі ў Савіцкага 9+4, што быў найлепшым бомбардзірам усяго чэмпіянату. Як стала вядома пазней журналістам прэсболу, пасля гульні з гарнякамі адбылася размова трэнера з гульцамі, дзе апошнія ківалі на маладосць трэнера, нізкі аўтарытэт і гэтак далей. Кіраўніцтва клуба учыніла, здаецца, слушна, прыбраўшы бунтаўнікоў і абраўшы бок трэнера. Па іншай версіі, Шпілеўскі пабачыў, як гульцы ў лазні п'юць піва. Цікава, якой маркі? І не пацярпеў гэтага. Па версіі ж агента Мілеўскага, прыбраць тых гульцоў трэнер хацеў з першага дня працы. Перад гульнёй у Еўракубках абноўленая Дынамо згуляла ўнічыю з Лучом 1-1 на штучным газоне. Аб знікненні менскага клубу ёсць відэа на канале. Пасля гульні кіраўніцтва падтрымала трэнера, аб чым той паведаміў журналістам. А 26 ліпеня Брэст стартаваў у Еўракубках з Атрамітасам, што стаў 4-м у чэмпіянаце Грэцыі. Аншлаг на брэсцкім ужо нікога, здаецца, не здзіўляў, і здавалася, нарэшце каманда адпавядае чаканням найлепшых заўзятараў краіны. Відэа пра папярэдні выступ у Еўракубках ужо ёсць на канале. А няго ж, грэкі проста не чакалі, што сваім першым афіцыйным матчы ў сезоне ім давядзецца так шмат абараняцца. Беларусы хутка адбіралі мяч ды імгненна атакавалі. Яшчэ да перапынку Дынамо стварыла 2 галы. Спачатку Жэлька Філіпавіч апынуўся ў патрэбным месцы пасля падачы з вуглавога. Прэсінг быў пасюдны і дамінуючы. Хуткія контратакі праводзілі Савіцкі і Фаміе, Юзыпчук і Наёк на флангах ім дапамагалі. Пасля памілаваны Павал Савіцкі шыкоўна выканаў пенальці Паненкай. Дынамо пераканаўча выйгравала матч ужо на 14-й хвіліне. Пасля гола гулец Дынамо паказаў саколку з надпісам «Марскія коцікі». Як выявілася пазней, так называла сябе група бунтаўнікоў Савіцкі, Мілеўскі, Лебедзеў, Гаўрыловіч і Вітус. Відаць, канфлікт між гульцамі ды трэнерам не быў скончаны. У другім тайме здарылася яшчэ 2 галы ад нядаўна выстаўленага на трансфер Савіцкага. 4-0, і горад над Бугам захлынаўся ў перманентным шчасці ад доўгачаканай перамогі ў Еўропе. Але пасля 4-го голу нешта пайшло не ў тыя вароты. Як стомлены баксёр, Дынамо ледзьве не павалілася. Замены Алексея Шпілеўскага не спрацавалі, як і змены амплуа футбалістаў на полі. За апошнія 16 хвілін Брэст прапусціў тройчы. Першы гол стаўся праз памылку маладога брамніка Паўла Паўлючэнкі, што заменіў дасведчанага гутара. Беларусы спыніліся, ператварыліся ў таполі на полі, і другі гол грэкаў быў таму следствам. А ў трэцім можна было зноўку вінаваціць Паўлючэнка. 4-3, і замест упэўненай перамогі Дынамо атрымала ўсяго толькі невялічкую перавагу. Праз 3 дні Дынамо толькі ў серыі пенальці адолела фактычна сваім трэцім складам Клецк з 3-го дывізіёну, саступаўшы цягам гульні. За Брэст згуляў вярнуўшыся ў Беларусь Сергей Крывец. Рэшта дынамаўцаў была перспектыўнай моладдзю. Брэст, такое ўражанне, збіраў у свой склад усіх, каго можна было ўзяць, каб толькі ўзмацніць склад, незважаючы на патрэбу каманды і трэнера. У адрозненне ад падыходу Батэ, які з Крыўцом паспяхова 10 гадоў таму выходзіў у групавы этап Лігі чэмпіёнаў. Аб чым ёсць відэа на канале. Сцэнар бітвы пад Клецкам амаль паўтарыўся і ў Грэцыі. На 80-й хвіліне Эліны забілі, зрабіўшы агульны рахунак у двубоі 4-4, але за кошт 3 галоў у гасцях праходзілі далей. Напрыканцы гульні Алексей Шпілеўскі быў выдалены з лаўкі запасных, і Дынамо засталася без трэнера.
Аднак у апошняй атацы Павел Нехайчык, нібы беларускі Шульшер, зраўняў лік пасля памылкі брамніка Атрамітэса. 1-1, і Дынамо ўпершыню ў гісторыі выходзіць у трэці кваліфікацыйны раунд Еўракубкаў. Гульцы святкавалі з фанатамі, а трэнер звяртаўся да заўзятараў нібы асобна. У Берасці была арганізаваная трансляцыя на цэнтральнай вуліцы горада, дзе месцічы глядзелі гульню разам і заўзелі за родны клуб. У распранальні Алексей сказаў, што святкаванне трэба адразу скончыць, бо ўсё толькі пачынаецца. 5 жніўня з'явіліся першыя каментары Мілеўскага пасля сыходу, дзе той раскрытыкаваў Шпілеўскага праз брак досведу, баязнь большага аўтарытэту Мілеўскага ў камандзе, сказаў, што галоўны трэнер не бачыў нармальнага футболу і гэтак далей. Наступным супернікам стаў кіпрскі Апалон, што за мінулыя 5 сезонаў тройчы гуляў у групе Лігі Еўропы, перамагаў Ніццу, Эвертан і Ліён за талантай ды Лаца. Але іх сезон яшчэ не стартаваў. Усе гульні клуба былі выключна ў кваліфікацыі Еўракубка. Дарэчы, кіпрскі клуб раней трэнаваў Бернд Штанге, аб чым ёсць відэа на канале. 9 жніўня Дынама гуляла супраць кіпрыётаў. Шпілеўскі, што быў на трыбунах, выставіў схему з 4 абаронцамі, якой не было дагэтуль. Актыўныя флангі кіпрыётаў разрывалі абарону Дынама, мелі шмат вольнай прасторы, але ратаваў Александр Гутар і хібілі Апалоны. Тактыка Шпілеўскага не працавала зусім, а футбалісты былі як таполі на полі. Дынама мела хіба адзін добры момант. На пачатку другого тайму Зелая адкрыў лік, забіўшы ў пустыя вароты пасля класнай атакі. Кіпрыёты працягвалі ціснуць, і хоць і не адразу, аднак забілі другі. Зелая зрабіў дубль. Беларусы не паспявалі за супернікамі, атрымаўшы ў выніку 6 жоўтых, а Залескі зарабіў выдаленне на 66-й. А напрыканцы гульні Савіцкі і Нехайчык апынуліся апорнікамі, дзе бадай не гулялі ніколі. Грэкі ціснулі надалей, аднак ратаваў Гутар, але за 3 хвіліны да канца і ён не ўратаваў пасля штрафнога Маркавіча. 3-0. А ў дададзены час Вераціла зарэзаў мяч у свае вароты. Хоць каб не ён, далей забіваў бы гулец Апалона. 4-0 і хіба нулявыя шанцы перад гульнёй у адказ. А няго ж, каманда была не гатовая і фізічна гуляць на такім узроўні 90 хвілін. Але каманду рыхтаваў узімку папярэдні трэнер разам сваім памочнікам. Праз 2 дні, 11 жніўня ўвечары, з'явіліся чуткі пра звальненне Шпілеўскага, на што адразу адрэагаваў Мілеўскі, а на наступны дзень клуб паведаміў, што Алексей адхілены ад трэніровачнага працэсу, а новым трэнерам стаў памочнік адразу 3 папярэдніх, Марцел Лічка. У горадзе над Бугам Шпілеўскі прапрацаваў 43 дні, атрымаўшы 4 перамогі, 2 нічыі і 2 паразы. Загульная розніца мячоў 16-14. А вялікі жаль, клуб не паверыў у маладога трэнера, як у свой час Капскі паверыў у Віктара Ганчарэнка. Пазней Шпілеўскі выйграваў з Кайратам чэмпіянат Казахстану, а з лімасольскім Арысам чэмпіянат Кіпру і, здаецца, давёў сваю прафесійнасць. Марцел Лічка на гульні ў Брэсце супраць Лімасола перабудаваў каманду, што гуляла ўжо без жахлівых памылак у абароне і стварала моманты. А напрыканцы гульні не павалілася, як у папярэдніх гульнях, а наадварот, стварала небяспечныя моманты, і адзін з іх нават ператварыла ў гол. Адзначыўся Нехайчык. Багатоў кіпрыёты ўжо не ўпіраліся, бо мінімальная параза ўсё адно выводзіла наступны раунд Апалон. Чарговы выступ брэсцкага Дынама ў Еўракубках скончыўся правалам, зменай трэнера і новымі спадзяванкамі. Цяпер ужо на Марцела Лічку. Спроба не хвароба, і аняго ж у Берасці не пераставалі падтрымліваць родны клуб. Сябры, я дзякую тым, хто даглядзеў гэты выпуск да канца. Напішыце свае ўспаміны аб той версіі брэсцкага Дынама пад гэтым відэа. Не вельмі важна пачуць вашае меркаванне. Гэта істотна дапаможа прасоўванні беларускамоўнага кантэнту. І дарэчы, гэта апошні выпуск на канале менавіта пад назвай Фергі Тайм, бо перад наступным відэа я беларусізую яго назву, мне здаецца, гэта добрая думка. Ну а пакуль.